Усім прывітанне. У гэтым відэа вы даведаецеся, як адкрыць сваю першую здзелку па фьючерсах на біржы Binance, а таксама як атрымаць бонус пры рэгістрацыі. Я пастараюся гэта зрабіць хутка і простымі словамі. Калі вы ўжо стварылі рахунак, то можаце выдаліць яго і стварыць нанова, як паказана ў гэтым відэа, каб у вас дзейнічаў бонусны кэшбэк. Калі аккаунта няма, то тады адразу прыступім да рэгістрацыі. Пераходзім на форму рэгістрацыі. Уводзім сваю пошту. Далей трэба прайсці праверку, што вы чалавек. Далей трэба пацвярдзіць пошту з дапамогай кода, які вам адправяць на вашу паштовую скрыню, які вы толькі што паказалі. Далей трэба прыдумаць пароль. Затым, вельмі важны крок. На гэтай старонцы трэба паказаць бонусны код, які будзе ў апісані пад відэа. Гэты код дасць вам бонус на 20% кэшбэка падчас спотавага гандлю. Пасля гэтага вам абавязкова трэба прайсці верыфікацыю аккаунта. Не палахайцеся, гэта хуткі інтуітыўна зразумелы працэс. Пасля верыфікацыі ваш гандлёвы рахунак будзе актываваны і зараз застаецца толькі папоўніць баланс і пачаць гандляваць фьючерсамі. Каб папоўніць баланс, націсніце кнопку «Deposit» і абярыце зручны для вас спосаб папаўнення. Лепш за ўсё выкарыстоўваць P2P, тут трэба ўказаць суму ў доларах і выбраць зручны для вас метад плацяжу. З пералічаных ніжэй варыянтаў улічвайце не толькі курс абмену, але і рэйтынг. Потым трэба абраць падыходны для вас варыянт і націснуць «Buy USDT», USDT або Tether. Найбуйнейшая стейблкоін-валюта, прывязаная да долара США ў суадносінах 1:1 і служача яго лічбавым эквівалентам. USDT патрэбен будзе нам, каб купляць і прадаваць фьючерсы, як будзе паказана далей у відэа. Пасля таго, як вы націснулі «Buy USDT», вам трэба будзе завяршыць плацёж у адпаведнасці з інтуітыўна зразумелай інструкцыяй. Я гэта зараз рабіць не буду, таму што ў мяне ўжо ёсць USDT на балансе. У самым канцы не забудзьцеся націснуць «Transferred», «Notify Seller». Як толькі прадавец пацвярдзіць атрыманне плацяжу, сродкі паступяць на ваш рахунак. Пасля таго, як USDT паступяць на ваш фандинг-рахунак, трэба будзе перавесці іх у фьючерсны аккаунт. Для гэтага пераходзім у паддзел фьючерснага гандлю, знаходзім кнопку «Transfer», далей выбіраем, адкуль перавесці фандинг і куды USDM Futures. Усё, вашы сродкі зараз на фьючерсным рахунку. Цяпер можна заключыць сваю першую здзелку. Давайце купім фьючерсы на біткоін. Я пакажу самы просты прыклад. Спачатку нам трэба абраць крэдытнае плячо. Выбіраем X2 крэдытнае плячо, бо чым менш крэдытнае плячо, тым менш шанец страціць усе грошы. І зараз трэба вырашыць, у які бок адкрыць пазіцыю, уверх ці ўніз. Давайце адкрыем лонг-пазіцыю ГЗН. Мяркуецца, што біткоін вырасце, і мы зможам зарабіць. Цяпер трэба ўказаць цану, па якой будзем купляць. Для зручнасці ціснем на даступныя цэны. Выбіраем аб'ём 100%, каб у поўнай меры была пазіцыя з X2 плячом. І націскаем «Buy Long». Всё, наша здзелка адкрыта. Праз некаторы час мы бачым, што кошт вырас, і зараз трэба закрыць нашу пазіцыю і зафіксаваць прыбытак. Для гэтага трэба націснуць кнопку «Market». Віншую зафіксавалі прыбытак. На гэтым я заканчваю гэтае відэа, і калі ў вас засталіся нейкія пытанні, то пішыце каментары, я пастараюся дапамагчы. Усім пакуль!